Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Во имя Отца и Сына и Святого Духа, Святая Тебе ласка, дорогие браты и сестры, сегодняшнее Евангелие, распавядая про два таких цудовных ацалений, и на что я хотел бы звернуть увагу в сегодняшних Евангелиях, что, по-перше, Господь робить гэтые ацаленні як бы насуперак тогочасному габрэйскому закону, насуперак тому, что было прынята ў тым грамадстве, дзе ён жыў. У тым грамадстве, ў старым запавеце, мы ведаем з вами, мы читали про тое, что есть такое понятие нячысты. Вось, нячысты человек. Это не обовязково брудный человек, это человек, який порушает то, что называется ритуальной чистиней. И он робит нечто, что не належит робить человеку, який верить у одиного Бога, человеку, який Богу служить. Вось, например, там было несколько таких заборонов. Заборона была там, значит, докранаться до померлых. Вось, человек, який докранается до померлых, лічится нечистым. И он повинен помыться, и до вечера он будет лечиться нечистым. Вось. Альбо, например, до хворых людей. Вось, до человека, до женщины, у якой кровотеча. И это так само человек лечится нечистым. И он повинен помыться, и до вечера будет он нечистым. Так оно амаль литерально в старым заповете и говорится. Вось. Что мы бачим у сегодняшнем Евангелии? Христос порушае ободва гэтых вось приказаний. По-перше, до яго докранаецца гэтая нячыстая жанчына. Чаму жанчына боялась? Чаму она так дрыжала? Глядите, калі бы мы, например, подошли до Иисуса, ці подошли до якого-небудь там, не ведаю, святого человека, які робить суды, и попросили его, и нават не просячи его про суд, отрымали ацаление. Ну, мы бы бегали, гонорились, там хвалились и прославляли этого человека. Але жанчына ведае, что она зрабіла нечто не тое. И она, будучи нечистою, так само за этой хворобы докранулась до человека, и так само его вось этой такой своей нечистостью докранула. Вось. И тому она ховается, тому она боится, тому она дрыжит, тому не хочет объявлять про свои воздействия, про этот суд спочатку тогда, когда Христос ее просит. И бачите, это как бы Христос робить вот это ацаление насуперак тогочасному габрэйскому закону. И он показывает, что те умовности, які панавалі у ягоным грамадстве, якія, напэўна, у свой час мели сенс и мели рацию, потому что это были такие гигиеничные просто приказания такие, как человек у тых умовах усходу, гарачыні, недохопу воды, человек не распаўсюджваў некие заразные хворобы, как люди могли выжить, как габрэйский закон выжил. И это было важно не просто по человеку, а так само и для Бога это было важно, как в этом народе все было добро, как этот народ протягивал передавать веру у одиного Бога аж до прыйсця Иисуса Христа. Але, як мы з вами цудоўна ведаем, у часы Иисуса Христа гэтыя приказания, яны уже стратили сенс, стратили силу, потому что грамадство развивалось, и нават у религийным сенсе, и у человечным в религийным сенсе потребовало чагосьці большего. И вот гэтае большее дае Христос. И той другі момент, на який я хотел звернуть увагу в сегодняшнем Евангелии. Глядите, Христос сегодня ацаляе не просто хворых людей, не просто неких людей, которые потребуют допомоги. И Он ацаляе тих людей, у яких надеи уже нема. Тих людей, які уже зусім у безнадійному стані. Жанчина, яка все зробила, що могла зробити, щоб ацалитися, нічого не допомогло. У всіх лікарів перейшла, у всіх там, значить, сродки поспробувала. Нічого не допомогло. Девчонка хворела, померла. Что? И все, уже нема откуда чекать надеи. Приходят люди, кажут, батьку, да ладно, уже ты там не чапай его, уже сенсу нема, уже нема этой потребы. То она померла, и она не хвореет, и там невысокая температура, и она там не лежит под кислородом, и она там не ведаю, не в штучной коме, и она просто померла. Ось. И что робит Христос? Христос этим людям дае надею. И Он ацаляет этих людей. И Он ацаляет ту женщину, якая выпробовала все уже сродки. И Он воскрешает девчонку. И Он дае надею батькам девчонки.
І бачыце, я думаю, што сённяшняе Евангелие, яно гэтым і для нас і важнае, што яно падкрэслівае вот тое, што Христос дае нам надзею, што Христос нават у самых безнадзейных выпадках ёсць нашай надзеяй, што Ён можа здзейсніць цуд, альбо можа не здзейсніць цуд, але нейкім натуральным чынам пакіраваць тымі абставінамі, тым нашым жыццём, якое ў нас ёсць, тымі ўсімі здарэннямі, якія па-чалавечым можа і не прадстаўляюць ніякага цуду, але ў выніку прывядуць да таго, чаго мы хацелі, што нам патрэбна. І я думаю, што сёння гэтае Евангелие вельмі актуальнае, не толькі таму, што ў нас пануе хвароба, не толькі таму, што ў нас шмат хворых, што гэтая эпідэмія коронавірусу, яна не сціхае ўжо там, который другі год атрымліваецца, трэці ўжо нават год. Вось, бачыце, і не толькі таму, што проста ў нашым грамадстве, я думаю, што патрэба гэтай надзеі, яна нашмат большая, чым толькі выкліканая гэтым страх смерці, страх хваробы, выкліканы гэтай пандэміяй. Мы ў прынцыпе жывем і не ведаем, на што спадзявацца, што нас чакае ў будучыні, што чакае чалавека нават у добрым, там, не ведаю, забяспечаным нейкім грамадстве, што яно нас чакае. Бо жыццё яно такое, жыццё непрадказальнае, жыццё яно не мае нейкага такога вызначанага плану, яно не можа дзейнічаць, не можа ісці так, вось не ведаю, усё добра, і лепш. Не, здараецца штосьці такое, як гэтая пандэмія, калі мы ўжо там былі ўсе такія добрые, здоровые, счастливые, громадство процветало, и тут раптам бац, и вось нешта такое здараецца. І таму у гэтых абставінах, у гэтым свеце Христос заўсёды застаецца нашай надзеяй, што ў тых безнадзейных абставінах мы бачым, што Христос не ёсць нейкі там злы суддзя, які сядзіць і судзіць. Ага, жанчына парушыла, значыць, прыказанне, ну тады, значыць, няхай яна хварэе яшчэ горш. Не, ён наадварот бачыць, што чалавек ужо усё ў яго, вось, яму толькі вот моя дапамога патрэбная, і дае гэтую дапамогу. Не кажа, што вось памерла дзяўчынка, ну дык я пайду ацаляць тых, якія лягчэй хварэюць. Не, ён ідзе да гэтай безнадзейнай дзяўчынкі. І так і з намі, дарагія браты і сёстры. Калі у нас, у нашым жыцці ёсць сапраўды гэты момант безнадзейнасці, калі у нас ёсць гэты момант безнадзейнасці, калі у нас ёсць момант роспачы, калі мы бачым, што нашыя чалавечыя сродкі, нашыя чалавечыя сілы нічога не даюць, дык давайце гэта Господу даверым. Магчыма, мы не атрымаем нейкага такога чароўнага і магічнага результату, што вось мы хацелі, там, не ведаю, выздаравіць, памаліліся і адразу сталі здаровыя. Магчыма, не, магчыма, такога не будзе. Але з другого боку, можа быць, Господ, які бачыць усё ў гэтым свеце, бачыць, што тое, што нам, тыя выпрабаванні, якія нам даюцца, яны нам пойдуць на карысць. Я тут згадваю гэтыя всякія гісторыі, якія часта можна прачытаць дзесьці ў інтэрнэце пра людзей, якія там, хтосьці спазніўся на цягнік, хтосьці там, не ведаю, там, зламалася машына, хтосьці тое, сёе, там, людзі там перажывалі нейкія непрыемнасці, страшна злаваліся, не трапілі на працу і вельмі злаваліся з-за гэтага. Напэўна, маліліся Богу, а Бог іх не выслухаў, вось. Але гэта была праца ў гэтых башнях-близнецах у Нью-Йорку 11 верасня 2000, который был першы год, калі яны акурат узарваліся, і гэтыя людзі, дзякуючы тым усім непрыемнасцям, якія трапіліся на іх у той дзень, яны засталіся жывымі. Вось. Магчыма, нейкія выпрабаванні, якія атрымліваем мы, яны маюць вось падобны сэнс, што калі б усё было добра, то мы бы, можа быць, змарнавалі бы гэты шанс, гэтае жыццё, можа быць, з намі нешта бы горшае здарылася. Моя бабуля заўсёды так казала, калі штосьці здаралася у жыцці не вельмі прыемнае. Яна казала, напэўна, штосьці горшае адышло ў гэты момант. Вось. І таму я думаю, што такая ёсць Божая воля, такая ёсць Божая апека, міласэрнасць Господа, што нават калі мы не атрымліваем наўпрост тое, пра што просім, мы ўсё ж такі атрымліваем гэты адказ, атрымліваем надзею, атрымліваем пацеху, суцяшэнне, атрымліваем сілы для того, каб пераносіць
проходзіць тыя выпрабаванні, якія нам будуць дадзеныя. Таму памятаем, што ў любым момант, у любым выпадку, у любых абставінах Господ ёсць нашай надзеяй. І малітва гэта ёсць самы просты сродак, каб аддаць усе нашыя праблемы, нашыя турботы Господу. Не трэба тут выдумляць нейкіх доўгіх малітваў ці складаных формул. Просто сваімі словамі, так як на сэрцы нам ляжыць, сказаць Богу і не баяцца таксама яго абразіць, не баяцца гэтай нейкай рытуальнай нячыстасці, пра якую мы сёння гаварылі на пачатку. Простымі словамі ён зразумее, ён бачыць, ён спачувае нам, і ён заўсёды на нашым баку. Амінь.